Вайна ніколі не мяняецца. Рымляне вялі войны, каб захапіць рабоў і багацця. Іспанцаў вяла прага золата і новых тэрыторый. Гітлер пабудаваў на тле разбуранай краіны эканамічную звышдзяржаву. Але вайна ніколі не мяняецца. У 21 стагоддзі войны ўсё яшчэ вяліся з-за рэсурсаў, што можна здабыць. Але на гэты раз рэсурс таксама быў зброяй. Нафта і уран. За гэтыя рэсурсы Кітай уварвецца на Аляску. ЗША анексіруе Канаду, а еўрапейская садружнасць распадзецца на варожыя нацыянальныя дзяржавы, імкнучыся кантраляваць апошнія рэсурсы, якія засталіся на зямлі. У 2077-м бура сусветнай вайны зноў надышла. За 2 кароткія гадзіны большая частка планеты ператварылася на попел. І ў попеле ядзернага разбурэння новая цывілізацыя будзе змагацца за аднаўленне. Некаторыя змаглі дасягнуць адноснай бяспекі ў вялікіх падземных сховішчах. Ваша сям'я была часткай групы, якая ўвайшла ў адно з такіх з нумарам 13. Зняволеная за вялікімі дзвярыма сховішча пад каменнай гарой, цэлае пакаленне жыло не ведаючы знешняга свету. Жыццё ў сховішчы хутка зменіцца. Менавіта такой прамовай у 1997 годзе пачалася першая частка адной з найзнакаміцейшых гульнявых серый. Да Fallout можна ставіць па-рознаму, гуляць, любіць ці быць абыякавым, але не прызнаць факт вядомасці і ўплыву і на жанр, і на індустрыю немагчыма. Апошні раз прыгоды пад ядзернымі ападкамі я запускаў на пачатку нулявых, шчыра кажучы, не суперпаспяхова. Я больш ведаў тады пра гульню з шматлікіх згадванняў, у тым ліку рубрык праходжання складаных момантаў і чытво легендарнай газеты віртуальнай радасці. І пасля 25 гадоў разлукі з лёгкай рукі каментарыя даўняга падпісчыка вырашыў, што я гатовы паглядзець, наколькі гульня састарэла і ці можна і зараз атрымаць задавальненне, блукаючы па бясконцай піксельнай пустцы і разбураных гарадах заходняга ўзбярэжжа Амерыкі. Вядома, гэта ўсё з самымі нахабнымі спойлерамі. Чвэрць стагоддзя пакінула на гульні свой адбітак, але нібы яе можна без праблем запусціць нават на сучасных машынах. Моя RTX 3060, не кажучы пра больш магутныя, думаю, нават не заўважыць з'яўлення такой задачы ў сваім спісе. Але на дзіва тут можна ўляпіць нават 2К раздзяляльнасць. Праўда, я думаю, што на 2К яно ўсё будзе выглядаць нібы ў кіламетры ад цябе, але мяне чакаў сюрпрайз. У наладах Steam-версіі гульні нават ёсць павелічэнне інтэрфейсу для тых, хто гуляе ад Full HD і вышэй. Я баяўся, што прыйдзецца гуляць на малым маніторы, але ж цяпер карцінка прымальная і на 27 цалях. І менавіта прымальная, не будзем аж перабольшваць з захапленнем якасці гульні, якой хутка ўжо 30 гадоў. Без чорных палос па баках усё роўна не абысціся. Таксама запускаем беларусізатар, які, дзякуй падкасту Telegram, існуе ў прыродзе. Ён недароблены і распрацаваны з дапамогай шыі, як бачу, не супервычытаны і са сваімі прыколамі тыпу акуляры дзеянняў, гучнасць малення, тут хутчэй усяго праблема з унескладовай, што, дарэчы, часта сустракаецца ў аматарскіх перакладах. Бо гульня проста можа не падтрымліваць некаторыя літары і шрыфты, а дамаляваць і ўпісаць у код, як яно там працуе, не ўсе здольныя. Ну і да гэтага дададзім англа-беларускую мешанку інтэрфейсу. Мне нармальна, чытабельна і агулам зразумела, хаця, відавочна, не ўсім такое зойдзе. Сістэма навыкаў і здольнасцяў на нашым экране нічым не вылучаецца, але, як і пра шмат што ў гульні, тут адразу рабіце для сябе адзнаку. Гэта матка яго 1997 год. І тыя ж дадатковыя асаблівасці і адсоткавая сістэма навыкаў і перкі ледзь не рэвалюцыя ў ідэях жанру. У той час, канешне, у прынцыпе, ўсё зараджалася, так што калі нейкая гульня лічыцца класікай і легендай, то будьце ўпэўнены, там будуць механікі, якія на той час уразілі свет і, магчыма, дагэтуль выкарыстоўваюцца ў гульнях праз 30 гадоў. Як мы бачым, ужо тут з'явіўся адметны для серыі Special па першых літарах назваў характарыстык. Сістэма паляпшэння персанажа прыдуманая адмыслова пад гульню. Дадатковыя асаблівасці перкі я не браў, бо гэта заўсёды перавагі з абавязковымі мінусамі. Тыпу, ты вялікі і носіш больш прадметаў, але робішся павольны, ну і так далей. Размяркуем 3 пункты на навуку, лёгкую зброю, у якую ўваходзяць цікавыя мне вінтоўкі, і узлом. Цяпер абраныя навыкі будуць расці ў 2 разы хутчэй за астатнія. Спадзяюся, яны мне сапраўды дапамогуць. Усё пачынаецца з таго, што непрыемны дзед выпіхвае нас са сховішча, маўляў, зламаўся вадзяны чып, а без яго праз пару месяцаў сховішчу каюк. Таму вось табе пісталет, нож і пара стымулятараў з ХП, ды шуруй на радыеактыўную паверхню за новым.
Дакладней, у іншае такое ж сховішча непадалёку, але ўсё роўна прыйдзецца прайсці праз невядомы знешні свет. Лічу, што можна было для пачатку выгнаць гэтага старога, каб ён праверыў сам паветра і радыацыйны фон. Яго ж усё роўна не шкада, тым болей з такімі бровамі, а потым ужо ісці маладым і здаровым, каму, нагадаю, яшчэ аднаўляць цывілізацыю. Я вам скажу, што досвед гульняў апошніх гадоў знацаць дае пра сябе ведаць. Я тут фіг адразу разабраўся, куды туркаць. Пакуль паклаў нож у руку, пакуль заколупаў таго пацука, удару з трох, ды яшчэ колькі разоў прамахнуўся. Трэба даставаць пісталет, чаго ножом як лох тыцкаю, адразу пайшло весялей. Адчуваеш сябе сапраўдным гамельнскім пацукаловам. Вам здаецца, што гэта косці рагатага кенгуру, але яны занадта старыя, каб зрабіць нейкую выснову. Карта перамяшчэння тут самабытная. Мы ставім пункт на мапе і ідзём да яго скрозь туман вайны да патрэбнай адкрытай лакацыі. Па дарозе можа здарыцца нешта раптоўнае, але мне здаецца, вось гэтыя канкрэтныя два рад-скарпіёны тут адмыслова, каб нагадаць геймеру, што простай вандроўкай паверхня не будзе. Вартавыя першага гарадка на нашым шляху Shady Sands просяць нас схаваць зброю, і зрабіць гэта трэба літаральна прыбраўшы з рук. Вось гэта я разумею паглыбленне для 97-го года. Можна, канешне, паспрабаваць пайсці далей у сховішча, але ёсць падазрэнне, што для пачатку трэба павыконваць мясцовыя квесты. Мы ж усё ж таки гуляць прыйшлі, а не спідраніць. Жыхароў прасуюць рад-скарпіёны з нейкага логава ды рэйдеры. Так у сусвеце Fallout абзываюцца усе бандыты з вялікай дарогі. Побач стаяла жанчына, якая ўвогуле аказалася жыхаркай таго самага патрэбнага сховішча 15, але кажа, што там няма электрычнасці і ліфт не працуе. Магчыма, прыйдзецца шукаць іншы шлях прабрацца ўнутр. Акрамя людзей, рад-скарпіёнаў і іншай пачвары, тут яшчэ ёсць сабачкі, але пачухаць іх нельга. Так, а гэта дакладна сабака? Так, сабака. Да таго, як чухалкі пачнуць уводзіць у геймплей у кожнай гульні, якая мае хоць нейкую павагу да геймера, заставалася яшчэ недзе гадоў 25, а пакуль яны толькі кудлатыя статысты. Я не памятаю, ці могуць тут схапіць за крадзеж, але кнігу з паліцы ўзяў ціхара. На будучыню ўсё роўна трэба праверыць. Калі ласка, не бярыце мае рэчы. Усё зразумеў, чапаць чужое нельга. Ну, у сэнсе чапаць чужое нельга на відавоку. Прадметы з інвентару скарыстаць нельга. Каб прачытаць кнігу з паляпшэннямі маіх характарыстык па выжыванні, трэба ўзяць яе ў рукі. Толькі праз пару гадзін гульні зразумеў, што ў інвентары можна юзаць прадметы, змяніўшы тып курсору. Было прынята валявое рашэнне дапамагчы мясцовым жыхарам для пачатку са скарпіёнамі. Але што значыць спыніць? Пазабіваць усіх? І вось тут прыйшоў час паказаць свету той самы першы Pip-Boy 2000, адмысловы нарукаўны камп'ютар з дысплеем, адзін з найвядомейшых атрыбутаў серыі. Іх выдавалі жыхарам сховішчаў, таму часта менавіта па гэтай штуцы можна было зразумець, што чалавек нарадзіўся не на паверхні. Калі, канешне, рэйдер не зняў яго з цела небаракі. Хаця і рэйдер мог быць у мінулым жыхаром сховішча і пайсці крывой дарожкай. Карацей, вы зразумелі. У гэтым персанальным нарукаўным ПК ў больш позніх частках будзе месціцца ўся інфармацыя, уключаючы інвентар, характарыстыкі і ўсё, што датычыцца персанажа і гульні. У першай частцы гэта толькі карты, журналы і захаваныя важныя дыялогі. Зачысціць пячору ад рад-скарпіёнаў. Дзякуй за разгорнутае апісанне. Гульні 90-х і пачатку нулявых адрозніваліся часта поўнай адсутнасцю літасці да геймера, і гэта цудоўна. Ніякіх табе вялікіх апісанняў, падказак, пазнак на карце і вось гэтага ўсяго. Вы спытаеце, што я атрымаў ад удзячных жыхароў Shady Sands за выратаванне паселішча ад гнязда жудасных монстраў? Правільна. Голы дзякуй. А лекар, якога я нядаўна намагаўся ў адкрытую абакрасці, за лячэнне ран ад рад-скарпіёнаў просіць вечкі. У свеце Fallout вечкі ад Нью-Кола, ядзернага аналага Кока-Кола, ходзяць замест грошай. Тут мяне здзівіла рэч, док адрэагаваў на змену часу сутак і спачатку намагаўся нас выгнаць. Маўляў, ноч на дварэ, няма чаго шоргацца. Мала што тут можа надысці цемра, ёсць нават гадзіннік і час нібы да сканчэння задання, калі жыхары сховішча памруць ад абязводжвання. Дык і NPC маюць асобныя дыялогі на выпадак змены часу сутак. Гэта паважабельна. Добра, што лекар пагадзіўся ўзяць за лячэнне хвасты рад-скарпіёну. Саракі насякомых пойдуць на вынаходніцтва супрацьяддзяў. Наступным у плане па захопу любові мясцовага няўдзячнага насельніцтва стаіць разабрацца з бандытамі. Для гэтага мерапрыемства я нават знайшоў сабе напарніка з пісталетам. Ён, вядома, пагадзіўся не з альтруістычных намераў, а за палову здабычы. У лагеры бандытаў знаёмства з маргіналамі хутка прывяло да агрэсіі малаадукаванага насельніцтва. Жанчына,
Так вы дакладна жанчына, ну няхай будзе. Жанчына абурылася ці маім ідэальным сховішчным выхаваннем, ці памытай галавой, ці наяўнасці ў руках агнястрэльнай зброі, але наставіла на нас сваю дзіду. І гэта не эфемізм. Мой напарнік паспеў пусціць кулю ў лоб агрэсаршы, але ў маіх планах не было нешта даказваць гэтым цемрашалам, асабліва ўлічваючы іх колькасную перавагу. Таму было прынята адзінае вернае і стратэгічнае рашэнне адступіць і перадыслацыравацца. То бок перазагрузіць гульню і пайсці пакуль да сюжэтнага сховішча 15. Мая праграма запісу відэа вырашыла цяпер расцягваць мае футажы пад сучасны стандарт, так што прыйдзецца нам з вами прызвычаецца да новага фармату. На жаль, гэта будзе не адзіны раз, калі будзе змяняцца фармат, так што даруйце, калі ласка. Само сховішча 15 аказалася пустым. Дакладней не так, тут было шмат чаго і каго: пацукоў, свінапацукоў, гранат, якімі пацукам і свінапацукам паказаў яшчэ адзін апакаліпсіс, але вадзянога чыпу не было. І я крыху разгублены, невядома, дзе яго цяпер шукаць, і застаецца ісці толькі ў бліжэйшыя гарады. У сховішчы я яшчэ знайшоў сабе круцяцкую чорную рэпучую скураную куртку. Можна спакойна ляцець у мінулае і шукаць Сару Конар. Па дарозе да Шэйді Сэнс мяне атакавала зграя агрэсіўных багамолаў, і нягледзячы на іх кіслы выгляд, гурбой яны мяне затаўклі. Другі удар чакаў ад таго, што я зусім забыў пра адсутнасць аўтазахаванняў, і зноў прыйшлося зачышчаць сховішчы ад пацукоў. Ці спадабалася мне гэта, спытаеце вы? Вядома, не. Што тут пачалося? Ага, гранаты пад ногі сабе лепей не кідаць, якая неспадзяванка. Працягваем пісаць кнігу тэхнікі бяспекі ў пустцы сваёй крывёю. На тым жа месцы мяне зноў чакалі зялёныя тараканы, але на гэты раз я падрыхтаваўся. Пагаварыўшы з мясцовымі, я пазначыў на карце два невялікія паселішчы — Джанктаун і гандлёвы хаб. Варыянтаў, куды ісці, болей пакуль няма, таму пасунемся ў бліжэйшы — Джанктаун. Тут стандартны набор для гарадка ў пустцы: дом з прадажным каханнем, баруха з сінімі тварамі, казік і гандлёвы цэнтр. У апошнім мы нават сталі сведкамі заказнога забойства прадаўца і па жаданні можам паўдзельнічаць у разборках з кіраўніком казіно. Ну, вядома ж, паўдзельнічаем. Але самым важным будзе не гэта, а наш новы сябр з баявой мянухай Піліпка. Дзіўным быў толькі момант з яго знаходкай. Проста заходжу на раён горада, атрымліваю з ніадкуль пункты досведу за выкананне квесту «Сабачая праблема Філа», як іранічна, бо так жа клічуць аднаго з маіх сабак. І барбос цяпер лічыць мяне сваім гаспадаром. Так же, як і мае сабакі. Я бы не давяраў гэтай пачвары. Пайшлі адсюль, Піліпка, не слухай гэтага кепскага чалавека. Як я ўжо і казаў, я не мог прайсці міма мясцовых разборак і ўпісаўся за гандляра ў бойцы супраць кіраўніка казіно. Тым больш я не дурны зарабіць пару вечак. І падчас мясарубкі ў кабінеце Піліпка паказаў сябе як сапраўдны кудлач пусткі, пагрыз нейкую мандэлу 3 атакамі, і скажу вам, вельмі някепска. Сёння ўвечары нейкі хлопчык атрымае 2 порцыі чапі. Я, канешне, і вечак зарабіў. Я атрымаў трафейную вінтоўку з дубальтоўкай, але пра вадзяны чып усё яшчэ інфармацыі 0. У нас застаецца апошняе месца, каб напасці на патрэбны след — гандлёвы хаб. Гэта мястэчка ўжо паболей, і, пабоўтаўшыся некаторы час туды-сюды, вырашыў крыху папрацаваць і зарабіць грошай. Можна ўпісацца ў ахову караванаў, што гучыць не суперцікава, ці пайсці ў кілеры, але ў мяне яшчэ засталіся хоць нейкія прынцыпы. У шматлікіх ролевых гульнях, канкрэтна мяне, хутка стамляюць гарадскія эпізоды, калі трэба хадзіць, гаварыць без якога сур'ёзнага экшэну, і таму я шукаю хутчэй якой прыгоды за межамі нудных сцен і баракаў. Пад руку трапляецца квест ад аднаго з буйных гандлёвых сіндыкатаў з таемным знікненнем пары караванаў недзе на шляху. Адныя падазраюць кіпцюры смерці — гэта страшнае спараджэнне ядзернай вайны ў выглядзе страшыдлы з вялікімі кіпцюрамі, ці братэрства сталі — паўрэлігійны ордэн тэхнафілаў, якія ходзяць у крутой сілавой брані ды лічаць сябе адзінымі захавальнікамі тэхналогій і чалавечнасці ў прынцыпе. І ўсіх навокал да кучы разглядаюць максімум як варвараў. Такія задачкі мне цікавы, бо ў першую чаргу можна нарэшце пайсці куды-небудзь, акрамя як у проста іншы горад. Беларуска-штучны інтэлектны пераклад усё ніяк не мог вызначыцца з кіпцюрамі смерці. То гэта былі смертакіпці, то пазногаць смерці, то, стаміўшся, назваў проста Дэсклоу. Крыху пазней сустрэў яшчэ адзін варыянт у капілку — звяры смерці.
багатая і разнастайная беларуская мова. Вядома, калі ты шоргаешся па горадзе, тым больш у ролевай гульні, дык залазіш усюды, куды можна, каб нагрэць сваю кішэнь. Але тут я дакладна адчыніў не тыя дзверы. Нейкі маргінэз пачаў шмаляць з усіх стрэльбаў, што былі ў хаце нават без папярэджвання. Маглі ж проста шыльдачку на дзверы павесіць, каб ніхто не турбаваў. У мяне быў дынаміт, вядома, трэба было яго куды-небудзь прымяніць. Кіпцюр смерці аказаўся добрым паддоследным. Узаемадзеянне са светам у гульні на высокім узроўні, таму тут трэба нават выставіць таймер і потым дынаміт кінуць на падлогу, ды падгадаць, каб монстр апынуўся побач у патрэбны момант. Я вам скажу, гэта не так лёгка. Кусь, папаўся? Праўда, тыя 24 адзінкі пашкоджання не моцна нам дапамогуць, бо я хутчэй усяго зарана да яго прыйшоў, так што прыйдзецца паспрабаваць пазней. У нашым расследаванні зніклых караванаў ёсць другі след – братэрства сталі. Уваход да іх лагера бароняць два магутныя ваяры, і на маё шчырае жаданне далучыцца да іх бравага атраду падкідваюць іспыт. Схадзі да нейкай ямы ды прынясі адтуль хоць што, каб даказаць ім факт нашай няспыннай прагі быць у складзе братэрства. Але ісці там нешта задалёка, і ёсць падазрэнне, што і зарана з маім невысокім узроўнем. Тым болей забыў пра больш блізкія лакацыі, той жа Некропаліс вунь побач, дзе жывуць гулі і дзе нібы можна нашабуршаць сабе чып, бо тут ёсць нейкая здабыча вады. Падземныя гулі тут пацвердзілі здагадкі з чыпам, але ёсць нюанс, што калі яго забраць, дык яны застануцца без вады, з іх слоў. Гулі гэта людзі, якія пацярпелі ад радыяцыі і згубілі ў большасці не толькі знешні выгляд, але і ўласную чалавечнасць. Адны зусім ператварыліся на крыважэрных зомбі, а некаторыя дагэтуль намагаюцца існаваць і жыць па-людску. Зразумела, што як паскуды мы не паступім, стыбзіўшы ім таксама патрэбны чып і паспрабуем дапамагчы і так пакрыўджаным радыяцыяй людзям. Канкрэтна ў гэтым месцы я зноў пачаў адчуваць фалаут і прыгоду, пабіліся з агрэсіўнымі гулямі, з не менш агрэсіўнымі мутантамі, палазілі па закінутым сховішчы, сутыкнуліся з выбарам у падзеях і маральнымі наступствамі, а не нейкія бясконцыя хаджэнні па гарадах і паселішчах з размовамі і балбытнёй. Паміж тым, я калі залез у сховішча, неяк не падумаўшы, торкнуў на вадзяны чып. Персанаж яго дастаў, а вось назад паставіць адмовіўся. Я цяпер нібы падставіў тых гуляў з каналізацыі. Неяк непрыгожа атрымалася. Можна, канешне, перазагрузіць, але я зусім далёка захаваўся. І тут мае прынцыпы аказаліся не такімі трываламі. Гэта толькі потым я зразумеў, калі пашорагаўся туды-сюды па лакацыі не менш чым паўгадзіны, што можна адрамантаваць асобную помпу на паверхні, і нібы тады ім чып не трэба, і гулі будуць выратаваны. А яшчэ я даведаўся, і гэта мяне ўразіла, што тут існуюць глобальныя падзеі. І тое, што я сустрэў непасрэдна мутантаў каля паверхневай помпы, варыянтнасць і знак, што я адстаю ад гульнявога таймлайну. Тыпу, я позна сюды прыйшоў, і горад паспелі захапіць мутанты, а раней, калі бы я не пасунуўся ў Джанктаун, дзе знайшоў піліпку ці гандлёвы хаб, дык тут на месцы мутантаў бы былі простыя гулі. Гэта, уражвае, бо такіх рэчаў і зараз у гульнях не сустрэць, а на дварэ, нагадаю, ішоў 1997 год. Я не памятаю, ці было гэта ў час арыгінала, ці гэта наступствы на лад моцных сістэм, але мой персанаж увесь час ходзіць скачкамі і ірвецца пры хадзе. Не скажу, што гэта прям крытычна ці страшна, але вока іншы раз тузае, хаця зразумела, што прызвычайваешся. Прывет, сховішча 13, я вярнуўся. Мой родны кут, як ты мне мілы, забыць цябе хацеў бы з усёй сілы. Як справы, пацукі пячорныя, сядзіце тут і не ведаеце, як я там, на паверхні, за вас пакутваў, ад кіпцюроў смерці бегаў, адкуль ухіляўся з бандытамі, біўся, рад скарпіёнаў ганяў, пакуль вы тут вантробы набівалі. Галоўны наглядчык ажно быў гатовы нас расцалаваць, які мы круты, што прынеслі чып. Але, вядома, бакі на ложку адляжаць нам не дадуць, бо калі мы сустрэлі так шмат мутантаў на паверхні, іх, значыць, нехта стварае. І гэта прамая небяспека для сховішча. Ідзі, кажа, знайдзі тую лабараторыю ды спыні гэта вычварэнства над прыродай. Вядома, табе мы некай зброі і грошай не дадзім. Выправім аднаго, а самі будзем працягваць тут сядзець ды чыліць. Тут ёсць такая функцыя, яна выглядае як спадчына квестаў 90-х, пра нешта спытаць у NPC і трэба прамаўводзіць тэкст. Мне здаецца, карысці ў гэтага амаль нулявая, бо я яшчэ ні разу не бачыў, каб яны нешта адказалі па справе ці зразумелі, што ты хочаш. Тым болей не ў англійскай лакалізацыі. Напрыклад, World 15, куды я хадзіў па чып, не ведае. Вада не разумее. Дранікі зусім нуль. Функцыя абагнала час і падрыхтавана да ўкаранення штучнага інтэлекту за чвэрць стагоддзя да яго росквіту. Ну а зараз нейкая фігня. Ды і куды мне цяпер ісці? Дзе шукаць тую лабараторыю?
Магчыма, трэба вярнуцца да квесту са зніклым караванам, кіпцюрамі смерці і братэрствам сталі. Гэта выглядае як нешта нам цікавае. У пячоры гэтага монстра знаходзім мутанта, які памірае і нешта гаворыць пра гаспадара і перадае нам галаграфічны дыск. Ён нас з кімсьці пераблытаў. А там гэтыя гіганты, аказваюцца, крадуць людзей, ды і цягаюць іх на сваю базу недзе на поўначы, каб ператварыць на, зразумела, армію мутантаў. Тут без дапамогі братэрства сталі не абысціся, так што прыйшлося мне шураваць на той канец карты, у тую яму, даставаць адтуль прадмет, потым вяртацца і расказваць, знаеш, я ім страшныя гісторыі пра мутантаў. А ў тым братэрстве асцярожнічаюць, не вераць. Кажуць, схадзі, дакладна правер, ці ёсць там база і што там робіцца. Тады і пагаворым. Прыйшлося трохі павошкацца па карце, але ж ад нашага вока нішто не схаваецца. А там сапраўдная зона 51, таксама пасярод пустыні з ніфіга сабе аховай. Ну, кажуць, з табой хоча пагаварыць наш галоўны, а той супер нейкі разумны мутант толькі прагне да катаванняў. Калі яму не здаць месцазнаходжання нашага сховішча 13, каб зразумела нацягаць адтуль сабе людзей у армію мутантаў, ён будзе таўчы нас да непрытомнасці, а потым адбярэ ўвесь рыштунак ды пакіне ў камеры чакаць ператварэння нас на монстра. Мне гэта, вядома, не спадабалася. Таму я перазагрузіў, без размоў павысякаў усю ахову каля базы, пазначыўшы пратэст іх дзейнасці, ды спакойна пайшоў клікаць братэрства. Не, ну сапраўды, чаго мне ў аднаго з арміяй біцца? Хай яны сваімі тварамі кулі паловяць. Прагны да захавання тэхналогіі ў гэтым змрочным свеце ордэн благаславіў на вайну, вылучыў мне снайперскую вінтоўку, патронаў, броню і ажно 3 паладзінаў. Ух, братушкі, пагнали, зараз мы гэныя зялёныя сракі на сцяг новай каліфарнійскай рэспублікі да і парвём. Але аказалася не ўсё так проста, бо гэтыя рабакопы мне, аказваюцца, могуць дапамагчы заваліць толькі ахову на ўваходзе, якую я ў мінулы заход і сам забіў. На базу, маўляў, мы не пойдзем. Да, дапамога, канешне, мацнейшая. Як заўсёды хочаш зарабіць добра, зарабі сам. А на базе ў мяне здарылася бяда за бядой. Тут праходы заблакаваныя сілавымі палямі, праходзячы праз якія я атрымліваю пашкоджанні. Ну, я ўжо бог з ім як-небудзь перацярплю, але піліпка таксама, і пры гэтым кудлаты хвост бескантрольна бегае туды-сюды. Нават калі я стаю, ён можа проста паціснуць на поле і лёгка памерці. А яшчэ ён памірае ледзь не з аднаго стрэлу мутантаў, і я змарнаваў каля гадзіны, каб прайсці адно месца, дзе ці яго разнясуць з базукі, ці ён згарае ад напругі сілавога поля. Карацей, бегаць за ім са стымулятарамі не заўсёды паспяваеш, таму пасля недзе 20-й яго смерці я прызнаў гэты жудасны лёс і адпусціў сабачку на блокі, каб ён нарэшце знайшоў там спакой, прымірэнне і вось гэта ўсю гармонію з вечным і бясконцым. Па нататках робіцца зразумелым, што тут даўно былі эксперыменты вучоных, а пасля вайны, калі базу кінулі, адзін дзядзька сюды заблукаў, ды ўчан вялікі з зялёнай вадкасцю і зваліўся. Ён быў не адзін, але там яго сябр збег, але гэта ўжо не мае значэння. Пасля гэтага, насуперак сваім чаканням смерці, ачуняў і зрабіўся мацней, ды нават, паядаючы целы жывых, мог упітваць іх свядомасці. Вось ён арміі мутантаў і пачаў збіраць. Тут трэба згадаць і пра сістэму ВАЦ, вядомую як стрэл па пэўных частках цела. Раней я ёй амаль што тут не карыстаўся, а цяпер вось кожны раз юзаю, каб снайперкай трапляць у самыя ўразлівыя месцы. Гэта сістэма ВАЦ таксама з'яўляецца адметнай рысай серыі. Ну і штучны інтэлект ворага ў сваім нізкім узроўнем няблага так дапамагае разбірацца нават з вялікай бандай. Я думаў, гэта можа залежыць ад узроўня скрытнасці, але не, хутчэй усяго гэта нейкія свае простыя унутрагульнявыя алгарытмы. І вось на апошнім паверсе лакацыі ў мяне адбылася моцная затыка. Боса галоўнага я забіў, а актываваць сюжэтнае разбурэнне базы не магу. Перазагрузка бойкі перад босам не дапамагла, як і спробы зачысціць увесь паверх. 2 вечары я шукаў адказы, як разабрацца з гэтым багам, раіўся са штучнікам, спрабаваў варыянты, перазагружаў захоўванні, выкарыстоўваў коды ў гульнявой кансолі і па выніках знайшоў адказ недзе на нейкім старым форуме, што можна прымусова ўзарваць тэрмінал дынамітам і гэта запусціць адлік выбуху. Цяпер галоўнае паспець збегчы з базы, і я думаю, што вось адсюль можна паглядзець на сам выбух. Так, я не зразумеў. Я што, памёр? Яшчэ раз паўтараем усю гісторыю, але цяпер не будзем чакаць і адразу пойдзем у месца фінальнай бойкі. Мутант, якога мы забілі на базе, гэта не самы галоўны босс, а яго лейтенант. А вось у Лос-Анджелесе ёсць цэлы сабор з культам, які гэты супермутант-босс і зладзіў. І я скажу, што ён складаны. Не столькі ён сам, якога бы можна было заторкаць, хаваючыся за слупамі, а колькасць звычайных мутантаў, што спаўняцца кожны ход проста за вашай спінай. Ты хоць выражы ўвесь паверх, а
яны просто з'яўляюцца ў калідоры. Не суперсумленна, але ніхто і не казаў, што ўсё будзе па правілах. Я паспрабаваў і так і гэта, калі мне не хапала ні здароўя, ні аптэчак, каб вытрымаць пашкоджанні, і вырашыў яшчэ крыху паблукаць па паверхах у слабой надзеі знайсці хоць якую дапамогу. І знайшоў. Дакладней, я знайшоў гэту бомбу раней, але мне не атрымалася нічога ўключыць. Цяпер жа, прыклаўшы крыху высілкаў, і вуаля, бомба зараджана. Так што боса можна не забіваць, а проста разнесці тут усё да халерынай маці. Такім чынам мы спынім распаўсюджаннем мутантаў. На салодкае да кучы нас не пусцяць у наша жа сховішча, бо, ну ты ж разумееш, зараз маладыя паглядзяць, што аказваецца на паверхні ёсць жыццё, і нават не самае жудаснае, пазбягаюць са сховішча, і канец нашаму замкнёнаму раю. За такую удзячнасць за знойдзены вадзяны чып, выратаванне ад нашасці мутантаў можна і лыч набіць, але ж бог з імі, хай гніюць яны там без мяне. А вось цяпер гісторыі канец. Нібы можна ісці далей і вывучаць пусткі, але жадання нуль. Fallout гульня добрая, і ў свой 1997, колькі разоў паўтарыў ужо за агляд, была проста разрыў усяго, гэта факт. І тыя, хто ўжо тады ад яе кайфаваў, малы цяпер можа з любою занурыцца ў гэты постапакаліптычны свет. А вось тыя, хто не лазіў на пачатку нулявых па сховішчах, могуць сутыкнуцца зараз са шматлікімі момантамі, што будуць пэўнай перашкодай. На жаль, але яна відавочна састарэла. Мае нязручны па сучасных мерках інтэрфейс, неграфоністы графоній, кіраванне, нейкую нялюдскую колькасць гульнявых багаў, прынамсі толькі я якіх сустрэў, дзе крашацца праходжанні і ламаюцца квесты. І гэта я кажу не толькі пра тое, што было ў фінале. Не ўсе любяць, акрамя як гуляць, яшчэ пару дзён шукаць і спампоўваць моды, выпраўленні і фіксы, якіх, пэўна, за 25 гадоў нарабілі цэлы кош. Для мяне таксама мінусам ёсць наяўнасць большасці гульнявых лакацый, як проста гарадоў з хаджэннем і гаварэннем. І даследаванні пустак тут намінальныя. Вы зможаце сустрэць у вандроўках толькі рандомных монстраў, а не сапраўдныя прыгоды. Ці знайсці пару лакацый горад, але там я зусім ані разу нічога не сустрэў. Да гэтага вялікім плюсам, вядома, можна аднесці самы галоўны вау-эфект. Гэта калі разумець узрост гульні і фішкі, якія тут ёсць. Варыянтнасць праходжання і рэакцыя асяроддзя ўражвае. Сістэма ўзаемадзеяння праз здольнасці ці цікавыя не самыя відавочныя магчымасці ў квестах. Як, напрыклад, той кіраўнік казіно, якому па квесце трэба было падкінуць жучок. То бок там сапраўды трэба было з дапамогай здольнасці крадзеж раскрыць яго кішэні, пакласці туды прыладу для праслухвання. А калі не хочаце, можна проста зладзіць крывавую лазню. І гульня не падказвае, што канкрэтна трэба зарабіць, ты сам шукаеш усе варыянты. Іх, вядома, не безліч, але болей, чым у некаторых сучасных гульнях, якія называюць сябе ролевымі. Разумею цалкам, які палёт фантазіі і цікавасць магла выклікаць гульня тады, але зараз ёй уразіць геймера нават з не самым багатым досведам складана. І пагуляць у трэці Fallout, які труфэны, вядома, хаяць, прынясе нашмат болей задавальнення, хаця бы проста праз большую сучаснасць геймдызайнерскай думкі. Ды не заклююць алды мяне за такое меркаванне. На гэтым на сёння ўсё, мае сябры. Гатовы да вашых думак, ідэй, гісторый пра гульню ці буры старэчай незадавольнасці. Як вы ставіцеся да першай часткі і якая з усіх фалаутаў для вас найлепшая? Ну і чаму? Чакаю на вашыя шляхетныя каментарыі і панскі падабайкі. Таксама запрашаю ў тэлеграм-канала Рудзі, дзе кожны дзень ёсць што пачытаць. Ад усяго з сэрца дзякую ўсім за падтрымку канала Рудзі на Patreon. Усіх неабыякавых да беларускай гульнявой прасторы, да майго канала, маёй творчасці запрашаю зрабіць свой унёсак, за што вам вельмі ўдзячны. З гэтай дапамогай атрымліваецца рабіць відэа, агляд на канале і шмат чаго іншага. А за гэта атрымаеце маю бязмежную падзяку, ранні доступ да ўсяго кантэнту Рудзі і эксклюзіўныя відэа на сайце Patreon. Усім дзякуй і да новых хуткіх сустрэч!